Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, вітаем нашых радыёслухачоў на хвалях Радыё Марыя. У эфіры рубрика «Госці ў студыі». І як кажа на нашым джинглі Евгенія Найдовіч, тыя, хто ішлі і не прайшлі міма, ну тут можа не даехалі. Тыя, хто ехалі і не праехалі міма нас. Сёння мы да нас завіталі арганізатары Боска фесту, які пройдзе ў Смаргоні з 24 па 26 мая, а дакладней разам з намі ў студыі ксёндз Павел Шчарбіцкі, сястра Дар'я Еўтухоўска, вось тут злева ад мяне сядзіць, і Уладзіслаў Зарэцкі. Вітаем вас, хвала Христу. Хвала навекі. Хвала навекі. Вітаем у нашай студыі. Вось Ладзік і ксёндз Павел ўжо не першыню тут. Памятаю, размаўлялі мы пра футбол. Гэта было трошкі дзіўна, што менавіта мне трапілася з вамі паразмаўляць. А сёння у нас другая і зусім іншая нагода Боска фест. Для тых, хто не ведае, што гэта такое. Калі ласка, у 2-3 словах. Хто так возьме на сябе адказнасць? Ну, хацелася б, можа б сказаць такіх пару слоў, што ў гэтым годзе наступны арганізоўваем такую акцыю, наступную акцыю для моладзі. Для моладзі, скажам, ужо такой больш дарослай, 16 год, да 35, і гэта як бы сэнс гэтай акцыі які? Выцягнуць моладзь з дому, дзесьці сабраць іх разам таксама і даць ім магчымасць пагутарыць, паразмаўляць на тэмы актуальныя, на тэмы, звязаныя менавіта з моладзю, на тэмы, якія, можа, такія, ну, і далікатныя, і складаныя, і не зусім, можа, камфортныя нават гэтыя тэмы, гэта першае. Пасля разам таксама адпачыць, вось правесці час і ў адпачынку, у малітве, у знаёмстве дзесьці і паміж сабой з тымі людзьмі, дзе яны таксама знаходзяцца на адпачынку, а это на начлегу, так, вось, это з сем'ямі, это таксама, пэўны, такі момант важны. Ну, і не ведаю, можа, яшчэ і што там. Ну, глядзіце, пра тэму мы яшчэ, канешне ж, пагаворым. Так. І вельмі мяне зацапіла гэтая думка выцягнуць з дому. Але вы кажаце наступны раз. Які наступны гэта ўжо ў Беларусі праходзіць? Ну, гэта хіба што трэці ўжо ў гэтым годзе будзе. Крыху змянілі мы фармат. У гэтым годзе змянілі назву. Гэта ўжо не салезіянскія дні моладзі, а Дон Боска Юз Фест. І таму гэта нешта новае, нешта цікавае, таму хто не быў, то сардэчна запрашаем. Дон Боска Юз Фест. Калі ласка, расшыфруйце гэта для ўсіх нас. Сестра вучыла ангельскую мову, то яна можа. Ну, чаму Дон Боска, зразумела, так, бо гэта святы, які займаўся больш за ўсё моладзю, таму жадаем падкрэсліць яго, таксама як салезіянская сям'я. Юз, таму што для моладзі гэта зразумела, так. Чаму фест? Ось таксама мы там дыскутавалі наконт гэтага, ці гэта зрабіць фіст, ці гэта зрабіць фест. А так, фіст? Фіст гэта была б такая як ярмарка, такі кірмаш, больш звязаны, напрыклад, там, не ведаю, з ежай, так, можа, з якімсьці там, не ведаю, там касцюмамі, штосьці такое. Вось. Но калі размаўляць дакладна пра фест, то гэта быў такі фестываль. Была б і музыка, вось, была б і нейкія сустрэчы, спатканні, таму вось вырашылі, прыйшлі да высновы, што гэта найлепшая назва з тых, якія прапаноўвалі. Але ежа будзе. Ежа будзе, так. І касцюмы. Спадзяюся. А касцюмы? Касцюмы, ну, вось, чорныя дакладна будуць, там салезіянскія. Чаму вырашылі змяніць назву? Вось чым дрэнна было салезіянскія дні моладзі? Ну, там, можа, такая трошачку, як бы, непаразуменне такі, потому што калі абрэвіатуру, чытаць абрэвіатуру, то атрымліваецца СДМ. А гэта як бы сусветныя дні моладзі. Так, і адразу ўзнікае адсылачка да іншага. Так, і трошку можа такі быць такая ў галаве такі мікс непатрэбны, там дзесьці можа з гэтага пункту. А для каго гэты фест? Хто туды можа прыехаць? Толькі той, хто належыць да салезіянскай супольнасці, парафіі, там, дзе працуюць салезіяне, ці як? Не, гэта дакладна для ўсіх, і яшчэ адна з прычын, чаму мы змянілі гэтую назву, гэта таксама было тое, што моладзь, чытаючы, магчыма, аб'яву салезіянскія дні моладзі. Думаеш, так, гэта не для мяне, я належу да парафіі. Так, крута, але я ж не з салезіянскай парафіі, таму не. Таму вось вырашылі змяніць. Гэта адкрыта для ўсіх, запрашаем. Адкуль ідэя? Ідэя чаго? Вось гэтага фесту. Увогуле, як мерапрыемства, так. Так.
Ну, ідэя, напэўна, не новая, ідэя не новая для касцёла, ідэя не новая, напрыклад, увогуле для людзей, для моладзі, бо людзі збіраюцца, там рок за баброў, там збіраюцца там... Это альтэрнатыва такая мерапрыемства. Ну, напрыклад, калі ў беларускім фармаце глядзець і так далей, збіраюцца на сусветныя дні моладзі, збіраюцца на дзецізіяльныя дні моладзі. Зараз, напрыклад, была цудоўная акцыя ў Шчучыне, будзе таксама ўлетку, таксама і ў нашай дыяцэзі праходзіць. Вось дні моладзі будуць. І як бы, гледзячы на гэта, мы сабе сказалі таксама, ну, чаму мы, як салезіяне, і дзесьці, можа, ты, якія, ну, і займаемся моладзю, і маем дзесьці быць такімі спецыялістамі, не прапануем чагосьці такога, так? Мы не дараслі да гэтага. Хоць канкурэнцыя вялікая у добрым сэнсе, але канкурэнцыя заўсёды яна правакуе да якасці. Да, гэта такі выклік. Так, гэта такі выклік для нас, таксама для нашай сям'і. Ну, і хоць гэтая канкурэнцыя не то, што зараз камусьці хочам штосьці забраць, або забраць моладзь, не, але просто таксама даць яшчэ адну прапанову. Альтэрнатыва, калі ласка, маеце магчымасць праехаць туды, паглядзець. Калі пачалася падрыхтоўка? Падрыхтоўка. Ну, пра гэтую акцыю ўжо ведалі і пасля мінулага года, што трэба рыхтаваць, але такая падрыхтоўка хіба пасля Новага года адразу. Мы ўжо пачалі сустракацца, думаць, як што рабіць, бо там было шмат пытанняў, у якім фармаце, якія даты, што прапануем, якія спікеры, якія там выезды, акцыі. І так ужо плануем амаль 5-й месяц. А хто ўваходзіць у каманду арганізатараў? Гэта толькі салезіяне, аніматары, хто? Не, гэта не толькі салезяне, не толькі аніматары, дарэчы, можа, варта гэта і падкрэсліць, таму што мы, у сваю чаргу, ў гэтым годзе не тыя, якія прымаем першыя, так, вось не прымаем гэты першы удар на сябе, у сэнсе салезяне тут з Мінску, і салезянкі з Мінску, так і ўсе свецкія, якія дапамагалі ў мінулым годзе, бо ў мінулым годзе было ў Мінску. У гэтым годзе гэта ўсё ў смаргоне, там у браты, сёстры, салезяне, супрацоўнікі, это наша свецкая галіна, аніматары, таты, мамы, усе, скажем, такія вось дабрадзеі нашай сям'і, яны зараз большы такі удар маюць у смаргоне, яны там гэта плануюць. Мы ў сваю чаргу ім дапамагаем, наколькі можам тут адсюль з Мінску. Ну і таксама сённяшняя вось сустрэча, гэта менавіта такая таксама дапамога інфармацыйная. Скажыце, калі ласка, колькі чалавек ужо зарэгістравалася? Гэта ведае ўлад. Раніцай яшчэ не правяраў, але учора вечарам было 83 чалавекі. Ага, а хтосьці нам сказаў, што 140, ці гэта чакаць 140 максімальная колькасць? Ну, у нас запланавана максімальна было 150 ці нават 200, там ужо, ну, як паказвае вопыт і практыка, ў мінулым годзе апошнія 3 дні, апошнія 2 дні рэгістрацыі, гэта самы бум, і там амаль палова з тых, што было да гэтага, яны рэгіструюцца ў апошнія дні. Усе адкладваюць на потом чамусьці. Такая рыса у нас характару, можа, не толькі ў нас. Сябры, рэгістрацыя, дарэчы, трывае да 13 мая, і, калі ласка, спасылка ёсць на сайце sdb.by, і не толькі, можна заўсёды там зайсці, пачытаць дакладна і тэмы, што я зрабіла. Ты майстар-клас, якія там будуць праходзіць, азнаёміцца з праграмаю. Пра фармат трошкі пагаворым. Як узнік менавіта такі фармат, і вось гэтыя словы, што вы кажаце, выцягнуць з дому і паразмаўляць на тыя пытанні, якія сапраўды актуальны для моладзі? Адкуль такі фармат узнік? Вось сядзелі і так вырашылі, ці дзесьці гэта сцягнулі гэтую ідэю, ці Дух Святы ўсё ж такі? Ну, я не ведаю, можа, так накладна нават сказаць, як яно было, ну, але, напэўна, можа, вопыт якісьці ўжо, таму што дні моладзі у салезянскай сям'і, скажем, за межамі Беларусі, яны ўжо робяцца, уже не ведаю, сколько гадоў, шмат гадоў робіцца, і там, маючы фармацыю дзесьці ў Італіі, там, напрыклад, сястра там вучылася, я таксама, іншыя браты і сёстры, альбо, можа, дзесьці таксама ў Польшы, у іншых краінах, у Славакіі, дзе мы былі, то там ужо дзесьці яно такое падглядзелі, так можна так сказаць, яно дзесьці ўжо ў сэрцы ўнутры ёсць, што не толькі збіраемся, каб паспяваць, не толькі збіраемся, каб паесці, памаліцца, але таксама, напрыклад, вось і папрацаваць, падумаць, трошку празаць, каб гэта мела фармацыйны характар. Бо нават і пілігрымку, якую мы рыхтуем, таксама в гэтым годзе 20-й СМЭП, ну, спадзяёмся, што пілігрымкі пойдуць. Варта за гэта маліцца, это аддзельная такая вялікая тэма. Вось, то заўсёды хочацца вось менавіта гэтай фармацыі дадаць, бо гэта магчымасць, ну, да маладога чалавека дастукацца, бо на тэксце у такія незвычайныя моманты, яны больш адкрытыя, больш чулыя, і, зразумела, тата з мамай штосьці кажуць, яны слухаюць, але паміма вушэй гэта ўсё ідзе. А вось чужых часамі дзядзь і цёць,
альбо саміх маладых людзей, саміх ж такіх, як яны чамусьці вось больш слухаюць. Ну, гэта таму, можа, дзесьці там гэта нарадзілася. Ну, не ведаю. Чым менавіта вы займаецеся? Кожны з вас, якое месца ў арганізацыі, падрыхтоўцы? Сястра? Ну, вось у гэтым годзе так дакладна вось якойсьці адказнасці не маю, таму што тут знаходжуся ў Мінску, так, а больш такі галоўны удар аказаў сёнз Павел на Смаргонь, на смаргонскай супольнасці і таксама парафію. Вось. Ну, але ўдзельнічалі таксама ў падрыхтоўцы, у гэтых першых спатканнях, калі яшчэ вырашаліся арганізацыйныя некаторыя пытанні. Вось, не ведаю, там вось, цяпер піярым гэтую вось рэгістрацыю тут сярод моладзі, таксама сярод студэнтаў, бо шмат мінскіх студэнтаў прыходзяць таксама да нас у парафію. Вось, дзесьці так. Сёнз Павел? Ну, я таксама як сястра, мы ў гэтым годзе трошачку больш, можа, так на перыферыі, на такой гэтай акцыі, но але з другого боку таксама дзесьці ездзім у Смаргонь, удзельнічалі таксама і вось дзесьці з Владам, з іншымі ездзілі там на такія агульныя сустрэчы, дзе планавалі ўвогуле і назву тую ж самую, накірункі, майстар-класы, шукалі тэмы патрэбныя, як бы у арганізацыі, можа, такой пачатковай больш удзельнічалі, бо ў рэалізацыі зараз больш браты там. Так, тых, хто на месцы. Таму такая ідэйная хутчэй дапамога была з майго боку. Ну і таксама вось, едучы нават да вас тут стараліся званіць таксама яшчэ, можа, святарам у Мінску адказным за фармацыю моладзі. Каб запрасіць. Так, каб запрасіць асабіста іх таксама. Ну, я займаюся, так скажем, рэкламнай кампаніяй усяго гэтага мерапрыемства. Калі бачылі наш прыгожы лагатып Дон Боско Youth Fest, то яго я распрацоўваў. Маляваў ноччу, так. Вось. Ну і ўсімі такімі справамі, звязанымі з гаджетамі, які з гэтым пакетам, які мы будзем раздаваць удзельнікам, там я займаюся. А што за пакет? Ну, гэта сакрэтная інфармацыя. Сакрэтная інфармацыя, гэта вырашаецца зараз. Ну, але там будзе дакладна блакнот, ручка з нашымі лагатыпамі, ну і штосьці яшчэ. Ой, усе любяць, каб нешта ў руку далі, каб нечым праехаць дадому. Ну, нешта дадуць і з нечым прыедзеце. Гэта дакладна, таму рэгіструйцеся, калі ласка. Пра майстар-класы хочацца таксама пагаварыць. Перад тым, як мы паговорым пра майстар-класы, яшчэ вось тут ёсць такія пункты праграмы. Кожны пры рэгістрацыі выбірае, чым ён будзе займацца. Ці гэта, бо ёсць і сплаў на байдарках, і экскурсіі розныя паміж рэфармацыяй і Рымам. Нотр-Дам де Гервяты, увогуле, назва такая. Я чула Рыо де Пружанейра, чула. Там ці też яшчэ. Вось Нотр-Дам де Гервяты таксама. Велатур, турыстычная паласа, выпрабуй сябе, і таксама выезд таямніца. Што гэта? Ну, вось, калі кожны рэгіструецца, то ён мае магчымасць такога выбару з таго, што запрапанавана. Колькасць на кожным з гэтых такіх акцый альбо прапаноў, на кожнай з гэтых прапаноў абмежавана. А на ўсё трапіць нельга? Не. І часу не хопіць, і сіл, напэўна. І вось трэба таксама умець вырашаць, быць канкрэтным, прымаць рашэнне. Вучыся прымаць рашэнне, вырашыш, што для цябе цікавейшае. Калі ласка, сплаў на байдарках, дзе, што, як? Не ведаю. Добра, но гэта будзе. Будзе ў Смаргоні, будзе там, скажем так, там, недалёка ад Смаргоні ёсць такая магчымасць, так разумею, напэўна, па рэчцы Вілія. Так, гістарычная рэчка таксама, і не першы раз там гэта робяць, і там як бы ў розных турыстычных колах там як бы гэты шлях вядомы, таму там гэта будзе адбывацца. Спадзяёмся, што будзе добрае надвор'е. А вы самі ў якіх плануеце паўдзельнічаць акцыях? Ці зарэгістраваліся вы? Я ўжо зарэгістравалася. Так, запісалася на велатур, бо дакладна ведаю, што там недалёка ад Смаргоні ёсць шмат азёр, вельмі прыгожых. Вось таму ўжо зрабіла свой выбар. Баялася, што не хопіць месца там. Таму загадзя. Я, шчыра кажучы, не зарэгістраваўся. Я буду паследні вагон заскочу яксьці, але таксама жадаў паехаць на роварах, але паглядзім па патрэбе, калі будзе дзе іншая магчымасць, альбо патрэба тут змяніў таксама. Да, я ўжо зарэгістраваўся, і такая адсылка для ўсіх тых, хто яшчэ не зарэгістраваўся. Напрыклад, на ровары там ужо засталося толькі 2 месца, і вось хто не паспее, таму там давядзецца ехаць у іншае, куды ён, можа, не жадаў. У мяне ровар ёсць. Ну,
пашанцавала, так сказаць. Ну што, можа, Владзік распавядзі, калі сказаў, Нотр-Дам де Гервяты, гэта што, напрыклад? Ці турыстычная паласа, калі не сакрэт? Я дакладна добра ўсяго гэта не ведаю, бо рыхтаваў гэта наш дзякан Артур Ляшнеўскі, які знаходзіцца ў Смаргоне, і ведаючы яго, там будзе паўсюль вельмі цікава, бо заходзячы гэтыя назвы ўсе ён пісаў, і я думаю, там ён падрыхтаваў. А рукі, галава цэлая хоць застануцца пасля, вось, выпрабуй сябе, ці там велатур. Выезд таямніца, напрыклад. Выезд таямніца. Ці вернешся назад. Это таямніца, так. Добра, ну, будзем спадзявацца, што ксёндз д'якан там усё добра запланаваў. Вернемся ў нашу студыю, працягнем размову. Нагадаю, што сёння до нас завіталі адныя з арганізатараў, бо гэта вялікая справа і вялікая каманда працуе над Боска-фэстам, які пройдзе з 24 па 26 мая ў Смаргоне. Запрашаем, а зараз музычная паўза. Я знаю, преодолеть все испытания, но мне не нужны твои оправдания. У тебя же столько желаний, столько идей. Неужели ты готов все обменять на лень? Не марнуй дарма часу, как слоган жизни. Толку, если ты не принял вызов от этой жизни, когда каждый день как один, и нет времени сочинять мечты. И нет больше сил бежать от себя, и нет больше мест оправданиям, и нет больше сил, я зол на себя, открой же глаза. И нет больше сил бежать от себя, и нет больше мест оправданиям, и нет больше сил, я зол на себя, открой же глаза, открой же глаза. Много слов и пустых обещаний. Возьми и сделай, не пожимай плечами. Ты знаешь, аппетит приходит во время еды. Так будь шеф-поваром на кухне своей жизни. Годы быстро летят, их назад не воротишь. Один курс только вперед, последний вагон скочишь. Чего ты от этой жизни вообще хочешь? Скажи мне, чего ты от этой жизни хочешь? И нет больше сил бежать от себя, и нет больше мест оправданиям, и нет больше сил, я зол на себя, открой же глаза. И нет больше сил бежать от себя, и нет больше мест оправданиям, и нет больше сил, я зол на себя, открой же глаза, открой же глаза. Нет больше сил бежать от себя, и нет больше мест оправданиям, и нет больше сил, я зол на себя, открой же глаза. И нет больше сил бежать от себя, и нет больше мест оправданиям, и нет больше сил, я зол на себя, открой же глаза. Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.
Працягваем нашу размову. Нагадаю, што сёння ў нас адны з арганізатараў Боска фэста, які ў хуткім часе пройдзе ў Смаргоне. Зарэгістравацца можна яшчэ да 13 мая, і на велатур засталося 2 месцы. Мы дакладна ведаем. Дарэчы, ровары свае трэба будзеце весці. Напрыклад, калі я жыву ў Гародні, ну то яшчэ больш-менш недалёка, у Віцебску. Ці будуць там ровары і байдаркі? Калі вы паспееце на гэтыя 2 месяцы, то не трэба. А калі як ксёндз Павел, то я буду давядзецца да сваім ровары ехаць у Смаргон. І байдарку цягнуць. І байдарку таксама. І яшчэ, акрамя таго, вось гэтых цікавых мерапрыемстваў, якія будуць праходзіць, розныя турыстычныя, таксама нейкія падарожжы, ёсць яшчэ і майстар-класы, запрошаныя розныя спікеры. Я для нашых слухачоў зачытаю тэмы, асабіста скажу, была вельмі ўражана, і зараз мы закранем гэтыя тэмы, якія тут таксама будуць падымацца ў Смаргоне ў гэтыя дні. Гендер. Ідэалогія гендернай роўнасці, правільнае разуменне і небяспека. Між іншым, таксама пагаворым пра гігіену лічбавай прасторы, праўда аб сацыяльных сетках, прынцыпы працы. Я думаю, што я б сапраўды менавіта на гэта пайшла, першая сядзела і слухала уважліва пра тайм-менеджмент. Будзе таксама майстар-клас ад музыкаў рыбы, грайпану, дзеці з асаблівасцю ілюзія дэфекту і сіндром хранічнай стомленасці. Скажыце, вось, можа, 2-3 слова. Усе разам прыдумвалі гэтыя тэмы, а чаму менавіта гэтыя? Прыдумывалі сапраўды разам. Вось калі былі такія сустрэчы, скажам, дзе мы як бы шукалі, што запрапанаваць у гэтым годзе, дзе мы размаўлялі, дзе дзяліліся, ўжо пэўны такі вопыт, можа, з мінулых быў сустрэчы, бачылі, што некаторыя тэмы вельмі важныя. Адкуль гэта ўсё ўзялася? Ну, я так лічу, што это ўзялася ад моладзі, ад самой моладзі. Часам мы гэта чуем на сустрэчах для моладзі, якія арганізоўваем, скажам, такія, што тыдзень ось, тут у Мінску, таксама у Смаргоне, у іншых нашых прысутнасцях. Вось часам гэта чуецца менавіта у размовах так вось асабістых. Часамі, можа, як святары, асабліва гэта чуем некаторыя праблемы з духоўнага кіраўніцтва, дзесьці гэта чуеш, альбо нават ось, з асабістых якіхсьці размоў, таму што, ну, бачна, што там людзі, маладыя людзі, яны маюць якісь клопаты, праблемы, не ведаюць, як даць рады ў гэтым. Таму гэта з вопыту, гэта не з вопыту. Вось я хацела сказаць, ці дакладна я разумею, што гэта не то, што дзесьці там у кабінеце сабраліся, прыдумалі гэта, ўзялі з паветру, ці з падручнікаў нейкіх, там за нейкі 80-х год. Нікога не хачу абразіць, але вось гэта менавіта той вопыт і такі фідбэк таго, што сапраўды моладзь зараз турбуе, што іх менавіта цяпер цікавіць. Вы працуеце з моладдзю, а скажыце, чаго не хапае сучаснай моладзі, бо вельмі шмат хто задаецца гэтым пытаннем? Ну, напэўна, на гэтае пытанне ёсць шмат адказаў. Ну, вось менавіта вы як лічыце? Моладзі. Я лічу, што шмат моладзі патрабуе людзей, якія б іх паслухалі. Вось моладзі не хапае кагосьці, з кім пагаварыць, але так пагаварыць ужывую, сапраўды. Моладзі не хапае людзей, якім бы яны давяралі, таксама якія бы іх верылі. Вось, так, маю такое ўяўленне, ну, вось, некаторых маладых людзей, якія пасіўныя ў тым, вось, што яны робяць, так, можа знаходзіцца там у хаце больш, там не выходзяць нікульды, альбо выходзяць, ну, так, час ад часу, скажем так, бо не маюць вось з кім, не маюць такіх добрых сяброў, не маюць з кім праводзіць час рэальны, так, альбо не маюць тых людзей, якія сапраўды ў іх вераць, што яны на штосьці здольны. Ксёндз Павел, скажыце, а вы з чым сутыкаліся, на вашу думку? У працяг таго, што кажа сястра, згодны таксама і, можа, вось, хто верыць у іх і такімі быць заўзятарамі. Вось гэта, мне здаецца, не хапаем, таму што і тут адсюль выцякае праблема з татамі і з мамамі, на жаль. Не настаўнікамі, якія ўсё ведаюць і кіруюць, а менавіта вось такімі тыя, хто падтрымае? Такі, ведаеце, як наш хакей беларускі, вось, мы гуляем абы-як апошнія гады, прабачце, што так можа пра хакей. Ось, але той, хто сапраўды ўсё ж такі балее за сваю каманду, не гледзячы на тое, што, можа, яна і дрэнна адгуляла сезон, і ён кажа, давай, змагайся, ідзі наперад, все равно веру ў цябе, так? Часамі бацькі, на жаль, не веруць у сваіх дзяцей. Гэта раз, а другой праблема, што часамі бацькоў толкам няма.
Нема фізычна, гэта адно, а другое яны, можа, фізычна і ёсць прысутна, але яны не прысутна ў іх жыцці, бо баяцца. Бо дзесьці не ведаюць, як знайсці падыход, на жаль. Бо маючы, не ведаю, тату і маму, хлапец з дзяўчыну 16, 14, 18 гадоў, нема з кім, як казалася, трэба размаўляць. Проста нема свабодных вушэй у добрым сэнсе. Так? Ну як ж, можна ўключыць YouTube і паглядзець блогера якога-небудзь. Ну так і робяць, на жаль. І, дарэчы, для сённяшняга пакалення, так, гэта аўтарытэты. І мы бачым дзесьці таксама, што вось, напрыклад, уже не аўтарытэт, дарослы чалавек, уже нават святар, сястара. Мы знаходзімся, можа, ў традыцыйнай краіне, дзе вось яшчэ калісьці былі святары, там і сёстры былі настаўнікі. Уже таксама гэта праблема. Былі калісьці аўтарытэтам, уже сёння гэта не аўтарытэт. Так, з аўтарытэтам з'яўляецца YouTube, Вікіпедія і так далей. Тое, што кажаш ты, заўсёды пераправяраецца, чы гэта праўда, так, ці ёсць гэтаму пацвярджэнне там у прасторы, інтэрнэт-прасторы. Гэта адно такое не хапае таксама, чаго ім не хапае. Яны не ведаюць, ну, складана рабіць выбар, аб гэтым мы казалі перад гэтым. Это вельмі вялікая праблема, тому што ўсё б хацелі, ўсё падабаецца з аднаго боку. Ўсё цікава, але сядзяць на канапе і вось астаёмся толькі пры тым, што ўсё цікава. Выйсці вось з гэтай канапы, так, зысці з яе і зрабіць якісьці выбар, гэта вельмі складана. Таму разам дапамагаць з імі вось рабіць гэты выбар. Каб, ну, ці такія мэты вы ставіце пры арганізацыі гэтага фестывалю, гэтай сустрэчы? Каб навучыліся рабіць выбар і каб была магчымасць паразмаўляць. Напэўна, так, і гэта таксама, таму што закранаем, там закранаем сапраўды такія тэмы, якія, ну, яны, калі так паглядзець, яны кажуць аб адносінах. Аб адносінах, не ведаю, мужчына, жанчына, там, аб сяброўскіх дзесьці адносінах. Сацыяльная сфера, ці таксама да самога сябе разабрацца, так, што ж там... Так, інтэрнэт-сфера таксама, так, таму што зараз яны шмат часу там праводзяць, і, на жаль, у нас такая ідзея, як бы, ну, я б сказаў, дэфармацыю ў сферы адносінаў. Так. Як у дарослых таксама і нас мы не вылучаны з гэтых праблем. Можа, мы не так аж, можа, на гэта рэагуем, можа, нам трошку ще мацнейшыя, так, ну, але сённяшні малады чалавек, он сапраўды слабы. Ось, не ведаюць проста размаўляць. І таму сабраць іх разам, паказаць, што яны ёсць адзін у другога, так, даць ім магчымасць пасябраваць, убачыць іншыя сем'і, дзе яны будуць начаваць, убачыць, не ведаю, людзей, спецыялістаў у майстар-класах, і што гэта не проста святар кажа, альбо сястра, на жаль, нам трэба спецыялістаў знешніх, каб яны дзесьці, можа, пэўныя рэчы вось падзяліліся пэўным досведам. Ну, вось я хацела запытаць, вы самі сказалі, што цяпер для сучаснай моладзі аўтарытэты гэта не дарослыя людзі, а Вікіпедыя ці тыя ж самыя блогеры, а амаль заўсёды гэта тыя, хто на тым жа самым, тыя, хто таго самага ўзросту. Хто ж будзе спікерамі на сустрэчы? Таксама спецыялісты вось таго ж самага ўзросту ці дарослыя людзі? Гэта будуць людзі дарослыя, гэта будуць людзі, якія таксама, скажем, не тэарэтыкі, якія сядзяць з кніжкамі у большасці сваёй, якія маюць таксама якусь практыку ў тых сферах. І жыццёвы вопыт. Так, і жыццёвы вопыт, таму дзесьці мы шукалі такіх, напэўна. І шукалі таксама, каб гэта былі людзі, якія яшчэ змогуць на зразумелай мове, таксама ім высветліць. Вось. І шукалі такіх людзей, каб яны, так ведаеце, як хочацца паказаць, не ведаю, дарослага мужчыну, дарослую жанчыну, якая паспяховы, так, шчаслівы, радасны, і вось ён даў рады як бы дасягнуць чагосьці ў гэтым жыцці. Так, вось, што можна, так, не трэба сумаваць, не трэба пускаць рукі, а можна змагацца за гэтае шчасце, это рэальна. Фэст праходзіць ужо не першы раз, я так сабе дазволю называць гэтую сустрэчу. Ці быў нейкі водгукі ад мінулых гадоў? Што кажуць удзельнікі? Ніколі больш не паеду, дрэнна кормяць і ўвогуле, што ж пры такой колькасці людзей рабіць? Ну, водгукі у асноўным станоўчыя былі. Ну, можаце, нас падманвалі, казалі, што ім спадабалася, я не ведаю, но але казалі, што вельмі спадабалася, і з мінулага года, як я зараз так сачу за рэгістрацыяй, вельмі шмат людзей ужо тых, хто удзельнічалі ў мінулым годзе, зарэгістраваліся зноў. І што вось адна з прычын, што казалі мне асабіста людзі, што было цяжка, што толькі на адзін майстар-клас могуць трапіць. Бо там хацелася і туды, і сюды, і ў гэтым годзе будзе магчымасць трапіць на 2 майстар-класы. Пры рэгістрацыі яны ўказваюць 1 майстар-клас, але пасля
ужо непасрэдна там на сустрэчу можна будзе выбраць яшчэ іншы і паўдзельнічаць у двух. Гэта не быў сакрэт. Гэта быў такі невялічкі сакрэт. Гэта быў невялічкі сакрэт, бонус для тых, хто слухае радыё Марыя і глядзіць. Гэта мы будзем яшчэ так высвятляць, бо не ўсё там адразу нам было зразумела, як мы гэта зробім па часу, і зараз ужо высветлілася, што будзе магчымасць паўдзельнічаць у двух майстар-класах, і мне здаецца, гэта вельмі цудоўна. І за гэта трэба будзе пазмагацца, таму што дынаміка, праз якую яны будуць выбіраць другі, гэта не проста, што вось тыкнуў пальцам, трэба будзе трошку патаргавацца з іншымі удзельнікамі. Я зараз так думаю, сапраўды ці застануцца там з рукамі і нагамі. Ці гэта толькі для веруючых людзей? Не, няма такога абмежавання, што гэта толькі для веруючых, для ўсіх жадаючых. Але зразумела, што той, хто рэгіструецца, ён павінен ведаць, куды ідзе. Што гэта каталіцкае будзе спатканне, таму будзе час і на малітву, і на адарацыю. Ну, я ведаю, нават была ў такіх хрысціянскіх лагерах, дзе такая акцыя 1+1. Ты чалавек веруючы, але умовы таго, каб ты паехаў у гэты лагер на цэлы месяц, ці там на 2 тыдні, ты павінен з сабою ўзяць свайго сябра, які не практыкуючы хрысціянін. Можа, нешта такое у вас там праходзіць? Ну, гэта добрая ідэя. Гэта добрая думка, так, вось, добрая думка. Не кажу, што там не то, што адразу тебе кажуць, што Бог. Не, гэта такая лайт-евангелізацыя, і вельмі шмат сведчанняў ёсць, што людзі ўжо самі выбіраюць напрыканцы, кажуць, я хачу пайсці там памаліцца, і вось ідуць далей. Мяне гэта ўразіла, і нешта вось мне нагадала менавіта той фармат, які будзе ў вас, такія лагеры, якія праводзяць іншыя хрысціяне. Вось одну ідэю прадала. Дзякуй. 4-й Боскафест. Так, там. Дарэчы, Ладзік хацеў то самае, вось мы як ехалі сюды, прапановаў, што зробіць такую акцыю таксама наконт хэштэгаў, можа, раскажаш. Так, калі ласка, ўжо, здаецца, не шмат часу акурат можна. Да, сёння мы прапануем у Інстаграме запусціць такі так званы флешмоб, што той, хто зарэгістраваўся, робіць фотку з лагатыпам, што вось я еду на Дон Боско Юзфест, і, калі ласка, адзначаю ў каментарах 3 сяброў, каго б ён хацеў туды запрасіць. І вось плануем сёння гэта запусціць, каб вось да рэгістрацыі 3 дня так забамбіць інтэрнэт і запрасіць яшчэ больш людзей. Як казаў адзін мой знаёмы святар, дрэнныя рэчы яны і самі добра рэпосцяцца, а мы будзем рэпосціць добрыя рэчы, таму максімальны рэпост запрашаем. Напрыканцы нашай размовы яшчэ, можа, некалькі словаў да нашых радыёслухачоў і тых, хто яшчэ вагаецца ехаць ці не ехаць. Так, па калей, па чарзе, калі ласка. Дарагі малады чалавек, маладая дзяўчына ці малады хлопец, мы вас вельмі чакаем. Можа, выдаецца, што пятніца, субота і нядзеля гэта зашмат, і гэта выходныя дні, вельмі хочацца адпачыць, але сапраўды не пашкадуеце, таму прыязджайце, мы вас вельмі чакаем. Будзе цудоўна, цікава і карысна. Будзь рашучай, будзь адважны, не сядзі на канапе, прыязджай, не пашкадуеш. Будуць вочы, якія цябе ўбачаць, будуць вушы, якія цябе выслухаюць, напэўна. Знойдзецца смачнае штосьці для таго, каб з'есці. Будзе весела, я думаю. Мне здаецца, калі ёсць магчымасць, то варта ехаць, бо гэта іншыя маладыя людзі, гэта новыя знаёмствы, гэта шмат цікавага такого, што, там, напрыклад, да роварах паехаць, паглядзець на тыя ж самыя гірвяты, якія часта там бачу ў інтэрнэце дзе-небудзь. Гэта вельмі шмат магчымасцяў, а таксама паўдзельнічаць у майстар-класах, якія сапраўды карысныя. І па водгуках з мінулых гадоў вельмі шмат карыснага людзі, якія ўдзельнічалі, яны вынеслі з гэтага. Таму не губляйце гэтую магчымасць. Запрашаем. І сярод усяго гэтага, так, вось, можа, сярод канферэнцый, цікавых гасцей, так, і гэта сама будзе магчымасць менавіта яшчэ раз сустрэцца з панам. Гэта наступная форма, можа, незвычайная форма, але таксама яшчэ раз сустрэцца з панам у спосаб вось такі моладзевы. Сябры, запрашаю зараз разам з нашымі гасцямі памаліцца ў інтэнцыі ўсіх арганізатараў, усіх удзельнікаў гэтага фэсту, і ў інтэнцыі той моладзі, якая туды збіраецца праехаць, аб Божым благаславенстве і плёнах гэтай сустрэчы. Пад тваю абарону аддаемся. Святая Богородица,
У наших патрэбах не пагарчай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Марыя, ўспамога хрысціянаў, Маліся за нас. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Нехай вас благословить Бог Усемагутны, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Приезжайте у супокое и радости Христа. Дякуємо Пану Богу. А дякуємо так само нашим гостям і нашим радіослухачам. У ефірі була програма «Гості у студії» з Богом. Христос у воскрес. Сапраўды воскрес з Богом. Гости у студы. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.